глядачамі павітайся. Добры вечар, сябры. Мы у сляпога ката гуляем. Прывітанне! Топа, а можна мне Вот сюды, вот сюды. Павязку зняць, нязручна вітацца? А, хітранькая, нельга. Працягваем. Ку-ку. Вось А я тут, а я ўжо тут. Усё, я болей не гуляю. Ну, Яначка, весела ж. Чаму? Ага, каму весела, а каму і не. Цэлы вечар цябе злавіць не магу. Ху, бо ў мяне ёсць свой сакрэт. Які гэта, раскажы. А, раскажы. Тады які ж гэта будзе сакрэт? Ах ты так! А я думала, мы сябры. Ну, добра, добра. Ну, толькі ты не крыўдуй. Хадзі бліжэй. Так. Каша. Якая каша? Любая. Грэчневая, ячневая, рысавая, прасяная. І што ты з імі робіш, каб спрытным быць? Ванны прымаеш? З кашы? Ай! Ну ты, Янка, скажаш. Ну, тады што? Я іх ем па многу-многу. А, дык і мне трэба. Я зараз пабягу і звару яе сабе многа-многа. А ты ўмееш? А што тут уметь? Мне няня Палінка расказвала. Трэба толькі вада і крупы. А колькі ведаеш? Ну, каб паболей кашы было, я ўсяго болей і вазьму. Цэлую каструлю крупаў насыплю і вады даверху налію. А, ну добра, і мяне потым пакліч. Ага, ты і так кашы многа ясі, сам казаў. Шкада табе. Так, я таксама моцнай і спрытнай быць хачу. Усё, я пабегла. Ну, бяжы, бяжы. Яна, Яна. Я выдумаў, а ты паверыла. Ну, каша, вядома, добра, але галоўнае любой гульні – гэта трэніроўка. Добры вечар, сябры мае! Як я рада вас бачыць! Прывітанне, няня Палінка. Топачка, а хто што прыдумаў і хто ў што паверыў? Ды я і прыдумаў, і над Янай пажартаваў. Праўда? І як жа? Проста ў мяне лепей атрымлівалася ў сляпога ката гуляць. Я яе хутка лавіў. А Яна ніяк мяне злавіць не магла. Тады я ёй нібы адкрыў свой галоўны сакрэт. Які? Што гэта ўсё з-за кашы. Нібы ўсё з-за таго, што я яе многа ем. А насамрэч я трэніраваўся некалькі дзён з завязанымі вачыма. Уяўляеш, а? Эх, Топа, Топа. Што? Табе не спадабаўся мой жарт? Зусім не. Чаму? Бо ты хацеў падмануць сваю лепшую сяброўку. Ха, чаму хацеў? Я падмануў? О, дык гэта яшчэ горай. Хіба ж табе не сорамна? Ну, па праўдзе сорамна, я ў Яны прабачэння папрашу. Вось гэта добра. Але падмануць у цябе не атрымалася. Гэта чаму? Бо каша сапраўды дапамагае. Чуў такі выраз? Мала кашы з'еў. Ну, чуў. Гэта калі ў каго моцы не стае, так кажуць. Правільна. А той, хто кашай сілкуецца, у таго наадварот. Сілы поўна. О, сапраўды? Дык выходзіць, я нікога не падмануў і не трэба прабачэння прасіць. Э, не, давядзецца, бо ты намерваўся, а гэта адно і тое ж. Ну, добра, вось Яна вернецца, я ёй ва ўсім і прызнаюся. А дарэчы, дзе яна? Ай, пайшла кашу варыць. Як? Сама? Хіба яна ўмее? Ну, сказала, што ты ёй расказала. Але ж пліта гарачая, раптам апячэцца. Ну вось. Ратуйце! Каша з каструлі ўцякае! Бягу, Яначка! А як гэта каша можа ўцякаць? Ай-яй. Ого, колькі кашы! Даставай увесь посуд, Яна! Добра! О, пабягу і я пагляджу. Ой, трэба некуды кашу паставіць. Лепей у суседні пакой, там стол вялікі. А, ага. Ай, малайчынка, Яначка. О, Ой, там кашы цэлая гара з каструлі выпаўзла, уяўляеце? Ой, пачакайце мяне! Фу, Топачка, Выгружай там і вяртайся. Яночка, пабеглі. Ой, Ой, так. О, ой, Яночка, хутчэй. О, ого-го. Кашка-то смачненькая. Ой, ой, перадых, пабеглі. Ой-ой-ой. О, усё. Ой, болей кашы не ўцякае з каструлі. Ой, здаецца, справіліся. Ой, а якая кашка. А ты збіралася яе адна з'есці, памятаеш? Ага, дакладна не спраўлюся. Уся калыханка тыдзень есці будзе. Ой, Яночка, ты так болей не рабі, без мяне кашу не вары. Не-не, не буду. А што я не так зрабіла? Чаму ў цябе не выбягай, а ў мяне усю пліту заваліла? У цябе атрымалася, як у расказе пра Мішкіну кашу. Ёсць такі. Вельмі многа ўсяго ўзяла. І крупаў, і вады. Хо, а колькі трэба? Зусім памалу. Навучу вас як-небудзь. Так, навучы, калі ласка, каб такога болей не было. Добра, Топачка, а ты нешта хацеў сказаць Яне. А, праўда? І што? Да многа чаго. Сябры, вы пакуль мульцік паглядзіце, добра? Яначка, даруй мне, калі ласка. А, ну добра. Ну, а цяпер давайце кашы і вячэраць. І ўсіх сяброў паклічам. Ой, а яе там на ўсіх хопіць. А потым чысціць зубкі і спаць. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Дабранач, даражэнькі, і прыгожых вам сноў. Ой. Ням-ням-ням. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.